Америки. 4 ці 5. Не пам'ятаю. А де знаходиться Африка? Африка, ты где? Зникла. Ой, у меня в голове все переплыталось. Хопить. Не хочу учиться, а хочу, гулять хочу. Доброго ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. О, хлопчики, салют. Гуляеш? Ага. А што гэта тут? Падручнікі? Глобус? Ай, гэта я збіралася старанна вучыцца. Як ты, Лесік, як усе вы, сябры. Ну і як поспехі? Па праўдзе? Па праўдзе? Цяжка. У мяне ўсе прадметы ў галаве пераблыталіся. І як школьнікі ўсё гэта могуць адолець? Я так стамілася вучыцца, што пачала думаць, а ці нельга увогуле без вучобы абысціся? Касечка, ты што кажаш? А што такога? Гуляй сабе цэлымі днямі, чым не жыццё? Ты так думаеш? Тады правядзем адзін эксперымент. Ілля, мацней бі. Да я стараюся. Ой, хлопчыкі, а што гэта у нас? Электрычнасць знікла. Якая электрычнасць? Ты пра што? Як пра што? Пра святло, вядома. А, зараз агонь высячам, запалім свечку і будзе святло. Бі, Ілля, бі. Нічога не разумею. А дзе ўсе нашы цацкі, лялечкі, машынкі? А гэта што такое, машынкі? Ну як же? Бібі такія, з коламі. Ездзяць. Кася, не выдумляе бы чаго. Лепей дапамажы агонь развесці. Каменным крэсівам? Мы што, у старажытнасці апынуліся? У якім стагоддзі? У 21-м, як і былі. Не можа такога быць. А дзе тады тэлевізары, камп'ютары, мабільнікі? Нейкія дзіўныя ты словы гаворыш, ніколі не чулі. Ну як жа? Мабільнік! Па ім можна патэлефанаваць хоць на другі бок зямнога шара. Зямля шар. Яна пляскатая, як блін. Усе гэта ведаюць і трымаюць яе 3 сланы, а тыя стаяць на вялізнай чарапахе. Стоп! Гэта старая легенда. 1000 гадоў ёй. Вы што, кніжак не чыталі? Не, нават не ведаем, што гэта. Я ўсё зразумела. Гэта і ёсць ваш эксперымент, так? Вы мне паказалі свет, у якім ніхто не вучыўся. Ну, правільна, адгадала, Кася. Ну і як ён табе? Спадабаўся? Не, верніце ўсё назад, калі ласка. Добра. Вось так значна лепей. Дзякуй вам. Зразумела цяпер, чаму старанна вучыцца проста неабходна. Зразумела. Без гэтага мы б усе жылі ў каменным веку. Правільна. Всё, не буду болей ленавацца. Але потым, а зараз яшчэ крыху палянуся, добра? Ну, добра. І мы з табой. А зараз давайце мульцік глядзець. Давайте. Ух ты, лісты ад гледачоў! Гэта ты прынёс, Лесік? Так, я ж у вас галоўны паштальён. Ага. І да якога конкурсу на гэты раз? Мая сям'я. Але ж мы ўжо падводзілі яго вынікі. А ён нашым гледачам так спадабаўся, што яны працягваюць дасылаць свае малюнкі і лісты. І гэта цудоўна! Мы з задавальненнем пазнаёмімся з вашымі роднымі, сябры. Дык давайце хутчэй пачынаць. Добра, вось калі ласка. Ага. Першы малюнак ад нашага даўняга гледача і сябра Васіленка Лёні з аграгарадка Крукавічы Калінкавіцкага раёна Гомельскай вобласці. Ух ты, які класны малюнак! Малайчына, Лёня! А вось што напісана ў лісце ад яго. Ага. Мне 6 гадоў. Моя сям'я складаецца з 4 чалавек. Тата Александр Леонидович, ён працуе ў школе настаўнікам фізічнай культуры. Ой, здорово! Люблю фізкультуру, мой любимый предмет. Слухайце далей. Мама Ірына Вячаславаўна, яна таксама настаўніца. Ух ты! Усе настаўнікі! І сястрычка таксама. Ну, чытай.
Моя сястрычка Юлька ходзіць у 8 клас. Ёй 13 гадоў. Значыць, яна яшчэ не настаўніца, але, магчыма, стане, як і бацькі. Магчыма, калі пажадае. А Лёня мусіць у 1 класе вучыцца. Так і ёсць. І па ўсім відаць, ён вельмі старанны вучань. Малайчына! Так, малайчына! Нам вельмі падабаешся і ты, і твоя дружная сям'я, Лёня. Чакай падарунак ад нас і часопіса «Рюкзачок». А яшчэ хто атрымае прыз? Захарова Александра з горада Барысава. Вось яе малюнак. Ага, на ім мама Сашы. Ой, глядзіце, сядзіць на горцы і снежкі трымае. А пад горкай і сама Саша, таксама са снежкай. Зараз пачнуць кідацца. Цудоўны зімовы дзень, сонейка ззяе, а пасярэдзіне снегурок стаіць і кідацца не дазваляе. Выдатны малюнак, Сашачка, з цэлай гісторыяй пра цябе і тваю маму. І нам яна вельмі спадабалася. А ад Богдана і Уляны Гарбач з горада Воршы, нашых пастаянных гледачоў, у адным лісце прыйшло адразу 2 малюнкі. Вось так намалявала сваю сям'ю Уляна. А вось так Богдан. Пазнаёмцеся з іх мамай Алесяй. З Улянай І Богданом. Богдан, па ўсім відаць, што мама і сястрычка модніцы і прыгажуні. Гэта ж так, праўда? І добра, яны ж дзяўчынкі, ім можна. Глядзіце, а на малюнку Уляны яна сама глядзіць на Богдана, хітренька прыжмурыўшы вока. Ага, мусіць, нешта задумала. Так, Уляна? Малайцы, сябры, таксама чакайце падарункі ад нас і часопісы «Рюкзачок». Дзякуй усім, хто даслаў нам свае лісты. Ну, а зараз яшчэ адзін мульцік. А цяпер давайте гуляць. Давайте. У што? У зашифраваныя словы. Я падрыхтавала для вас заданне, хлопчыкі. Ух ты, сама падрыхтавала? Так. А што? Ты ў мяне не верыш? Не, чаму веру? Просто дзіўна, што ты не паленавалася знайсці словы, пераблытаць літары. Ты што, забыў? Я з сённяшняга дня змагаюся з лянотай. Ой, сапраўды забыўся. Тады цудоўна. Трэба карыстацца Касінай стараннасцю, праўда, Ілля? Ага, невядома, наколькі яе хопіць. Смеяцеся? Тады я не буду гуляць. Ну, Кася, прабач. Мы не хотели тебе покрыўдзіць. Задавай свое слово. Ну, добра. Вось вам яно. Ого! Ну, адгадвайце, адгадвайце. Гэта што, одно слово такое? Так. Але такіх доўгіх у беларускай мове не бывае. Ой, ну добра, добра, на гэты раз я пажартавала. Сапраўды не бывае. Іншае будзе. Вось, вось гэта. Еозавр? Гучыць як назва аднаго з дыназаўраў. Сапраўды, Кася, ты ўпэўнена, што гэта не ён? Самі вы, дыназаўры. Ну добра, даю падказку. Гэта аб'ект, які вывучаюць на уроках прыродазнаўства. О, сказанула, не горш за лесіка. Ага, значыць, гэта нешта на паверхні ці пад паверхняй зямлі. Так, на паверхні. І болей ні слова, адгадвайце. Так, еозаўр. Што гэта можа быць? Не уяўляю. Трэба перастаўляць літары. Можа, наадварот? Рвазое. Не, не тое. А можа так? Везаро? Ой. Ой-ой. Што такое? Нешта такое знаёмае. Ага, але не зусім тое. А можа так? Возера? Возера! Гэта ж і ёсць той самы прыродны аб'ект. Ілля, ты геній! Ой, яшчэ не пачулі, ці правільна, а ўжо радуюцца. Так правільна ці не? Ну, як вам сказаць? Ну! Ды правільна, правільна. Всё, давайте мультик глядзець. Малайчына, Ілля. Дзякую.
Ну вось і ўсё. Наша праграма падышла да завяршэння. Да пабачэння, сябры. Але сумаваць не трэба, бо хутка будзе новая сустрэча. Мы сустрэнемся зранку У нашым добраранку!